Прывітанне ўсім гледачам майго каналу, а таксама вітаю ўсіх, хто ўпершыню трапіў сюды. Дзякуй вам за дадзены прагляд. Я тут паглядзеў статыстыку і, як мне здаецца, мае гледачы у большасці сваёй паўналетнія сфарміраваныя асобы. Дык вось, раз такая сур'ёзная аўдыторыя, і я вырашыў паразмаўляць з вамі на сур'ёзную дарослую тэму бацькоўства. Нараджэнне дзіцяці – гэта важны і адказны крок, а таксама цудоўная падзея, але і вельмі складаная. Скажам так, тыя, хто задумваюцца на дадзеную тэму, шукаючы інфармацыю ў інтэрнэце, трапяць на мноства бруду і непатрэбства, сярод якога трэба будзе вышукваць сапраўды карысныя дадзеныя. Таму я і прыйшоў да думкі пра стварэнне дадзенага кантэнту, узяўшы сапраўды карысную інфармацыю, прыклаўшы да яе асабістыя веды, а таксама досвед, які я ўжо маю. А каб гэта было яшчэ і цікава глядзець, дадзены ролік будзе ў выглядзе айсберга. Пачнём мы з паверхневых рэчаў і паступова пойдзем да ўсё большай і большай глыбіні. Прыемнага прагляду. Пакупкі і падрыхтоўка. Гэта першае, да чаго вы прыйдзеце самі, ці вас натхняць вашыя знаёмыя. Шмат чаго патрэбна набыць, на што будуць патрачаны вялікія грошы і агромністыя адрэзкі часу. І што я вам скажу? Гэтае таго варта, калі займацца гэтым загадзя. Паверце, той шчыльны графік, што вы вядзеце, і ў якім, як вам здаецца, няма ніводнага акенца, пасля нараджэння дзіцяці будзе выглядаць такім простым і свежым, быццам вакацыі пасярод запарнага семестру. За некалькі месяцаў стварыце спіс з патрэбным закупам і паступова праводзьце той самы закуп ды інвентарызацыю. Асобным слупом тут будзе складанне торбы да радзільнага дома для будучай маці. Спісы патрэбных рэчаў ёсць на сайце амаль любой медыцынскай установы. Але, калі вам будзе цікава, пішыце ў каменты, скіну той спіс, па якому затарваліся мы. А яшчэ 21 стагоддзе адкрывае шмат магчымасцей для дадзенай працы, дзякуючы маркетплейсам. Дарэчы, пра маркетплейсы. А ці ведаеце вы, што можна здорава эканоміць на закупах? Ладно, тут было б ідэальнае месца для рэкламы, але не, абыдземся. Ведайце, часу пасля нараджэння не будзе ўвогуле на дадзеныя патрэбы. Разам з тым, як вы рыхтуеце матэрыяльна-тэхнічную базу для з'яўлення новага чалавека ў вашай сям'і, таксама рыхтуйце і юрыдычную. Тут усё залежыць канкрэтна ад вашага месцазнаходжання, але прынцып будзе агульны ўсюды. Бюракратычная машына можа прайсціся па вас даволі балюча у вельмі напружаны час, таму таксама падрыхтуйце спіс дакументаў, што з іх і куды потым аднесці і дзеля чаго. Галоўнае, вам патрэбна зарэгістраваць новага чалавека, прапісаць гэтага чалавека на жыллёвай плошчы, а таксама аформіць выплаты, што вам павінна выдзеліць дзяржава. Адасоблена стаяць пытанні наконт выплат на лісту непрацаздольнасці для працуючых маладых матуль. Таму гэты момант таксама адзначце. Расходнікі. Дадзенае пытанне я выношу адасоблена. Пялюшкі ды падгузнікі – вось велізарная доля вашых выдаткаў на бліжэйшыя месяцы. Тут два простых правілы. Глядзіце, каб памеры гігіенічных сродкаў суадносіліся з памерамі і вагой вашага чалавека. Калі вам падышлі дадзеныя сродкі з адной фірмы, не патрэбна шукаць і эксперыментаваць з іншымі без лішняй патрэбы. Алергіі няма, памеры падыходзяць, значыць, усё добра. Прызнайце адразу, што вам патрэбна дапамога. Па-першае, за вамі будзе глядзець ваш доктар і медсястра. Калі ў вас ёсць пытанні, задавайце.
Нават калі вам здаецца, што пытанне надта ж простае, недарэчнае ці смешнае. Калі вы зацікаўлены ў здароўі вашага дзіцяці, пераступайце пра свае комплексы і страхі і запытвайцеся ў кампетэнтнага спецыяліста ўсё, што вас цікавіць. Тут таксама дзве невялікія парады. Пытанне запісвайце на ліст, каб з прыходам доктара не думаць і не перажываць, што пра нешта забыліся. Другая парада. Калі вас цікавіць нейкая рэакцыя вашага дзіцяці, альбо яно паводзіць сябе дзіўна, здыміце гэта на відэа. Паверце, гэта будзе нашмат дакладней, чым вашая спроба паказаць доктару пантаміму, як паводзіць сябе маё сонейка, калі я раблю штосьці. Па-другое, у вас ёсць сябры, што ўжо маюць досвед, а што самае галоўнае – бацькі. Асабліва, калі вы з імі ў добрых і прыязных адносінах. Іх парады могуць быць карыснымі, калі, канешне, не з'яўляюцца супрацьлеглымі сучаснай навуцы ды медыцыне. А што самае карыснае? Іх рукі ды галава, на якія час ад часу вы можаце перакласці свае турботы, каб крыху адпачыць. І самая галоўная падтрымка ў гэты час – гэта ваш муж, жонка. Абавязкова трымайцеся разам, падтрымлівайце адзін аднаго, дзяліце клопаты і дагляд за малым. Гэта будзе цяжкае выпрабаванне, але менавіта праз такое выпрабаванне сям'я павінна станавіцца яшчэ мацнейшай. Увесь час, з кожнага праса вам будзе ўлівацца інфармацыя пра тое, колькі павінны спаць чалавек у сваім узросце. Табліцы, графікі, лічбы. Усё гэта, канешне ж, важна. Але заўсёды ёсць адно але, а ў нашым выпадку іх два. Першая норма кожнага свая, індывідуальная. Нельга прымусіць малога, каб той спаў роўна 18 гадзін за суткі. Як і нельга раскатурхаць з-за таго, што 18,5 гадзін – гэта ўжо і занадта. Другое – час бадзёрасці. Пра гэта не апавядае ніхто, але чалавеку ў час, калі ён не спіць, патрэбна быць чымсьці занятым. Чым большы чалавек, тым больш заняткаў. Але, так ці інакш, нават чалавек з узростам у месяц пасля нараджэння патрабуе таксама ўвагі і чагосьці цікавага. З ім патрэбна размаўляць, рухаць, распавядаць, паказваць. Звычайна, што да гэтага таксама патрэбна падыходзіць з розумам. Галоўнае не перанасыціць чалавека, асабліва перад сном. А што гэта будуць за забаўкі, гэта ўжо на ваш выбар. Дарэчы, пра гэта. Маркетынг уключаецца на поўную і спрабуе вам упарыць любую рэч пад выглядам чагосьці асаблівага і вельмі ж вам патрэбнага. Менавіта гэтая цацка вам патрэбна, толькі з ёй ваша немаўля будзе развівацца правільна, своечасова і надзейна. А вось без нашай цацкі, а без вашай цацкі яно будзе развівацца таксама правільна, своечасова і надзейна. Я ведаю, хочацца набыць усё самае лепшае для свайго. Тут я дам вам самую цікавую параду. Купляйце толькі тыя цацкі, з якімі будзе цікава гуляць асабіста вам. Ваше дзіця ў першы год жыцця будзе цікавіцца толькі тымі рэчамі, якімі цікавіцеся вы. Любіце заліпаць у тэлефон, будзем заліпаць разам, што я не рэкамендую. Падабаецца чытаць, ваша кніга самая цікавая цацка. Любіце маляваць, цацкі пачакаюць, вельмі ж хочацца паспрабаваць на смак гэтай алоўкі. І гэтак далей. У маім жа выпадку выратаваннем стаў канструктар. Ніякія цацкі не маглі зацікавіць майго хлопца больш, чым на паўхвіліны. І толькі калі я сам пачаў будаваць хмарачос, дзіва, хлапец прасядзеў са мной паўгадзіны, чым паставіў асабісты рэкорд. Так што цяпер пры думцы, якую б цацку яшчэ набыць, разлічвайце толькі на сябе.
Асабіста я набіў бы твар кожнай пачвары, што ў інстаграме будзе абсыпаць ваша дзіцё рознымі жудаснымі словамі, ніколі ў жыцці яго не бачыўшы. Тут ужо асабістая справа. Мне, каб апрануць белы халат, спатрэбілася ўкласці добры кавалак свайго жыцця. І нават зараз я не даю кансультацыі па тэлефоне ці ў інтэрнэце, не ведаючы сітуацыю і чалавека дакладна. А тут ваша дзіця глядзіць улева, патрэбны мануальны тэрапевт, спецыяліст, сацыёлаг, магістр, хірапрактык, каб наладзіць нармальнае развіццё. Усяго толькі за такі невялікі кошт ён навучыць вас, як управіць косткі на месца, што размяць і дзе націснуць, каб ваш цуд быў здаровы і моцны, і ўжо ў 6 пайшоў у школу. 6 месяцаў звычайна. Толькі сапраўдныя медыкі павінны ставіць дыягназы і назначаць лекаванне. Не дарма ж яны вучыліся. І паверце, парада пра гімнастыку для дзяцей ад сапраўднага педыятра шматкроць найкаштоўнейшая, чым курсы па масажу ад невядома каго за велізарныя грошы. Проста ёсць несумленныя людзі, што гатовыя нажывацца на самым вялікім страху ў жыцці чалавека – страху за сваіх дзяцей. Што да вас, інтэрнэт-коучы, у пекле вам будуць рабіць масаж па вашым жа курсам кожны дзень на працягу ўсёй вечнасці, не ведаючы спакою і сну. Дарэчы, пра сон. Так, я ведаю. Многія будучыя бацькі адразу ведаюць, што ім давядзецца сутыкнуцца з сур'ёзным недасыпам. І вось, зараз вы чакаеце, я скажу, што гэта міф. Усё нашмат прасцей. Але не, прабачце. Я не стану дурыць вам галаву рознымі методыкамі ды абяцанкамі, што вы будзеце спаць як і раней, што ўсё будзе звычайна. Так, хтосьці будзе, а хтосьці не. Спачуваю. Тут усё індывідуальна. Некаторыя дзеткі спяць усю ноч, ды і днём падчас свайго паўнавартаснага сну на некалькі гадзін. Калі вельмі пашчасціць, то і не аднойчы за дзень. У іншым выпадку добра, калі ўначы перыяды сну па 2-3 гадзіны, а днём хоць на паўгадзіны. Ніякія лайфхакі не працуюць, калі ў чалавека такі рэжым сну. І з недасыпам вы, хутчэй за ўсё, сустрэнецеся. Што ж, тут дам толькі некалькі парад. Пра актыўную бадзёрасць мы з вамі ўжо размаўлялі. Чым бліжэй да сну, тым меней актыўнасці. Старайцеся выматваць чалавека на максімум, але не пераступіць прастую мяжу, за якой ужо пачынаецца стан стрэсу ад адсутнасці сну. Некалькі няўдалых проб, але паступова вы знойдзеце гэты адрэзак часу. На першы месяц увогуле рэкамендую браць водпуск на працы. Паўнавартаснага сну у вас не будзе гарантавана, а так, хоць праца не будзе псіхалагічным цяжарам. На гэтую тэму спекуляцый ды лайфхакаў яшчэ больш, чым на мінулыя пункты. Кожны з інтэрнэт-дарадчыкаў вывучаўся на дыетолага і гатовы падзяліцца з вамі сакральнымі ведамі, як навучыць вас гатаваць 10 страў з авакада і ў якім узросце у прыкорм патрэбна дадаць фуагра з сокам айвы. Калі казаць сур'ёзна, у тым жа інтэрнэце, у сапраўдных дактароў ёсць шмат рэкамендацый для вас. Таксама, як і ў вашага педыятра, у якім узросце і ў якой колькасці патрэбна ўводзіць розныя прадукты харчавання. У агульным не ўсё адразу, па аднаму прадукту за раз. А яшчэ, калі вы самі не елі ніколі чагосьці, не трэба выпрабоўваць гэты харч на дзіцяці. Прывучайце адразу да прывычных для вас саміх прадуктаў, а да экзотыкі чалавек калісьці і сам пацягнецца. І яшчэ вада. Ну, канешне ж, вада. Дастатковая колькасць вадкасці павінна трапляць у арганізм як дзіцяці, так і дарослага. Кажу пра ваду ў кожным відосе, што так ці інакш тычыцца тэмы здароўя. Можа, гэта сапраўды важна?
Так, сапраўды так. На фоне пастаяннага недасыпу і стрэсу ваша нервовая сістэма будзе падкідваць вам яшчэ і дадатковыя сюрпрызы. Адна пасляродавая дэпрэсія, што значыць? На дадзеную тэму можна ўвогуле рабіць асобны відос. Што ж рабіць, каб крыху ўратаваць сваё псіхалагічнае становішча? На гэта ў мяне таксама ёсць некалькі парад. Падмяняйце адзін аднаго ў пытанні дагляду за дзіцём. Хтосьці з малым, хтосьці па хатніх справах. Змена рэжыму працы таксама карысна ўплывае на настрой. Падтрымлівайце адно аднаго добрым словам, якой-небудзь дробяззю ці карысным учынкам. Калі праблема са сном, змяняйце адзін аднаго і ў гэтай працы. Хтосьці адну ноч спіць паўнавартасна, іншы ж сцеражэ і перабіваецца кароткім адпачынкам. Затым змена. Так можна пратрымацца сапраўды доўгі час. І апошняе, але вельмі слушнае. Калі ўсё ж ваша псіхіка дала невялікі збой і вам патрэбна выплюхнуць негатыў, трымайцеся як мага далей ад дзіцяці. Пакіньце яго ў ложку ці на крайняк пакладзіце нават на падлогу. Выйдзеце ў другі пакой і дайце выхад негатыву. Плачце, крычыце, біце ўсё, што трапіць пад руку. Галоўнае, як можна далей ад малечы. А затым вяртайцеся і спрабуйце зноў рабіць тое, што рабілі. У вас усё атрымаецца. Хутчэй за ўсё не адразу, але атрымаецца. А так прыемна, калі ведаеш, што штосьці робіш вельмі добра. Так, гэты спіс не адлюстроўвае ані адсотка ад таго, што чакае маладых бацькоў наперадзе. Вы не будзеце падрыхтаваны да ўсяго пасля гэтага відосу. Нават калі паглядзіце ўсе відосы на ютубе, нават калі прачытаеце ўсё, што толькі магчыма. Таму што вас чакае асабісты досвед, які будзе унікальны. Будуць свае цяжкасці і сумныя моманты, але будуць і неверагодныя, радасныя і прыемныя. А ў якіх суадносінах гэта ўсё будзе, залежыць ад вашых адносін да жыцця і асабліва адзін да аднаго. Дзякуй за прагляд, стаўце падабайкі, пішыце каменты, калі пачулі штосьці карыснае. Дзяліцеся сваім уласным досведам у каментарыях, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Дзякуй за ўсё і пабачымся! Паважаныя падпісчыкі, сябры, усе тыя, хто падтрымліваюць гэты канал рэпостамі, каментамі, лайкамі. Дзякуй вам за ўсё. Мне вельмі прыемна. Мне дае гэта сілы працаваць далей. Нас ужо амаль 100 чалавек. Гэта не можа не радаваць. Спяшайся, падпісвайся. Потым будзеш распавядаць, што я быў адным з 100 першых чалавек на гэтым канале. А так, дзякуй за ўсё. Убачымся!